усе паспелі павіншаваць сваіх матуль? Сёння ж іх дзень, і я хочу павіншаваць вашых матуль. Прывітанне ўсім, здаецца, паспеў. Прывітанне, Буслічык, сёння свята, а ты зусім не па-святочнаму ў пакой увайшоў. Ой, і правда, зараз выправлюся. Ну, Ля-ля-ля-ля-лям, пам-пам. вось так лепш. Буслічык, а ты павіншаваў усіх матуль сваіх сяброў? Я дома. Ох, я столькі сёння вершаў прачытаў і песень праспяваў. А я падарыла столькі вышываных падушачак. Уяўляю, як сёння было прыемна матулям чуць віншаванні. Добрый вечер, сябры мае. Феечка, мы вас віншуем! З днем матулі? Так, бо вы, можна сказаць, матуля для ўсіх нас. З вами, феечка, можна пакінуць дзяцей падчас калыханкі. І правда, калі ідзе калыханка, бацькі могуць быць спакойныя, з чароўнай феяй усё пад кантролем. Феечка, а правда прыемна атрымліваць віншаванне ад дзяцей? Яшчэ як! І быць матуляй вельмі прыемна, але так непроста. Ой, мне хаця б на хвіліначку стаць матуляй. Буслік, а А. ты хочаш паспрабаваць? Ну, не ведаю. Ну, можна было б. Ну, тады давайце на некаторы час вы пабудзеце матулечкамі. Матулька Яна. Менавіта так. А хто з нас лепш атрымаўся? Толькі сумленна адкажыце, калі ласка. Каб адказаць, вам трэба наладзіць конкурс. Вы згодныя? Згодныя. Тады заданне першае. Так. Вам трэба накарміць дзіця кашай. Дзіця ёсць, каша ёсць. Пачынаем. Так, маленькая, кушай кашу, каша солодкая, солодкая. Ні. Давай. Открый ротик. Так, Давай. Лыжечку за маму. Ой, лыжечку за тату. Лыжечку за Яночку. и лыжечку за За Бусника. Хочу кашу, хочу пирожное. Не люблю кашу. Что ты плачешь? Ну, худенько ешь. Ешь. Не хочу. Я ведаю, что робить. Зараз. Ну, хоть лыжечку. Ну, еще одну. Нет. Не хочу. Хочу другую машинку. Як я наеде. Гляди. Хочу другую машинку. Матулька Яна, ведаю, что допоможет. Я зараз. Ой, толькі б дапамагло. Я не ведаю, што супакоіць немаўля так складана. Та-та-та-та-та-та-та-та-та. Гляди, Ой. якая цацка. Цацка, Ой, ты не цацка. плачь. Не хочу такую цацку. Феечка, Ой. допомагайте. Ой. Матульки не справляются. Ой-ой-ой-ой. Что ж робить? Здаецца, дзіця сцішылася. І яна хоча песеньку. Ой, тады трэба заспяваць што-небудзь вясёлае. Ну, напрыклад, пра салку ды грышку. Давайте на 3-4. Салка ды грышка ладзілі дуду. Каб весяліцца, каб прагнаць нуду. Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Хочу другую песню. Ой, Матулька, Буслик, давай колыханку. Ага, гэта песня дзяцей супакойвае. 3-4. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Ой, як цяжка з гэтымі малымі. Матулькамі вельмі складана быць. Одно маленькое дзіця ледзь закалыхалі 3 матулі. Трэба ціхенька сядзець, каб яно не прачнулася раней часу. А то як прачнецца і будзе цукеркі прасіць і мульчики. Ой, толькі б зноў не плакала, бо ў мяне нават вушкі забалелі слухаць такое. Уявіце
Глядзіце, як складана бывае матулі з неслухамі. Ой, а калі не слухаў некалькі, як у нас у калыханцы. І кожны кричить: не хочу, не буду. Ці наадварот, хочу гулять, хочу мультики. І я хачу вас вельмі папрасіць менш капрызіць і больш слухацца сваіх матуль, а яшчэ абдымаць іх і казаць, як вы іх любіце. А яшчэ давайте зараз запросім і ўсіх маленькіх гледачоў, Ага. і іх матуль разам паглядзець мультфільм. Ой, як здорово будзе. Давайте глядзець. Давайте. Ну а зараз, сябры, бяжыце мыць тварыкі і чысціць зубкі. А потым адправімся глядзець самыя цікавыя сны. Толькі не забудзьцеся перад сном пажадаць матулям дабранач. Добрай ночы і чароўных усім сноў. Довгий день, теплый день, отплывая за облаки. Синий тень, сонный тень, отползая куда далекий. Сбегли зайки все в лесу, смолкли птушек голосы. И буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки. Гули все, казки все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вочаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай,